Праблему міграцыйнага крызісу вынесуць на ўзровень Беларусі ў развяз. Прызначаныя бакамі афіцыйныя асобы неўзабаве пачнуць перамовы. Гэткія падрабязнасці другую тэлефонную размову паміж Лукашэнкам і Меркель паведамляе прэс-служба Лукашэнкі. Больше павядзем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добрый вечар. Беларусі і ў развяз пачнуць перамовы аб міграцыйным крызісе. Пра што яшчэ дамовіліся Лукашенко і Меркель? Разговоры с ним могут решить какие-то гуманитарные проблемы, могут спасти жизни людей с одной стороны, но эти разговоры не решают базового противоречия и базовой проблемы внутрибелорусского политического кризиса. Кибероперация белорусского режима. Они это делали системно и долго. Вполне возможно, что это спецслужбы РБ. Такой тип атак соответствует их уровню в этой области. Як, хто і супраць каго яе ажыццяўляў? Міжнародны дзень студэнта, што хвалюе беларускіх навучэнцаў каледжаў і універсітэтаў. Для нашей молодежи пришло время такого нового стоицизма. То есть требуется такое чувство, нужно чувство внутренней свободы, да, какие-то находить в себе внутренние моральные силы. Пасля спробы ўзяць мяжу штурмам перапынак. Частка мігрантаў перайшла з намётавага мястэчка ў лесе на тэрыторыю лагістычнага цэнтру. Там на складзе ўлады Беларусі размясцілі для іх гуманітарную дапамогу, матрацы, вопратку, ежу. Ірына Карніенка падрабязней. Ноч пасля штурму польскага памешанага пункту Кузніца мігранты правялі ў транспартна-лагістычным цэнтры на беларускай мяжы. Лукашэнкаўскія чыноўнікі забяспечылі матрацамі, коўдрамі і ежай прыкладна 1000 чалавек. Яшчэ амаль 1000 мігрантаў з нейкіх прычынаў начавала ў стыхійным лагеры ў лесе. Конечно, все хотят Германию, эти обещанные какие-то там платежи им обещают, что им там наобещали, госпожа Меркель обещала, но так и ничего не делается. Они хотели бы в Германию попасть. В случае невозможности данного выхода, то, конечно, будем думать, мы как община тоже готовы принять, помочь, адаптироваться, в том числе в Республике Беларусь со стороны властей. Никаких препятствий нету, наоборот, приветствуется. Як мінімум 160 мігрантаў не хочуць заставацца ў Беларусі. Уначы яны зноўку спрабавалі нелегальна прабрацца ў Польшчу. Самая буйная група з прыкладна 60 чалавек прарывалася праз чыгунку ля вёскі Чарэмха. Паводле польскіх памежнікаў мігранты зноўку кідаліся камянямі, пераразалі агароджу, а беларускія вайскоўцы спрыялі ім і сляпілі палякаў лазерам. Мигранты, наверное, не хотят уходить с повестки мировых СМИ, и у них свои резоны, и я думаю, они рассуждают так, чтобы о нас не забыли, мы должны давать новые поводы. Раніцай частку мігрантаў са стыхійнага лагеру вывезлі на аўтобусах у невядомым кірунку, але некалькі соцень чалавек застаюцца ў намётах дагэтуль. Некаторыя мігранты падводзяць да калючага дроту маленькіх дзяцей і робяць фотаздымкі. Іншыя ходзяць уздоўж мяжы з беларускага боку ў суправаджэнні вайскоўцаў з аўтаматамі. Мы чакаем, што нешта можа здарыцца, бо беларускі бок абсалютна непрадказальны. За апошнія сотні мы дэпартавалі са сваёй тэрыторыі 34 замежнікі. Усе яны атрымалі забарону на ўезд у еўразвяз на 3 гады. Следчы камітэт Беларусі завёў крымінальную справу з нагоды ўчорашняга штурму польскай мяжы мігрантамі. Праверка праходзіць у дачыненні польскіх сілавікоў, якія адбівалі штурм вадамётамі. Следственным комитетом возбуждено уголовное дело по статье 128 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это преступление против безопасности человечества, массовые акты жестокости, совершаемые в связи с расовой, этнической принадлежностью. У сваю чаргу раённая пракуратура ў Саколцы распачала справу аб нападзе на польскіх вайскоўцаў. Польскія памежнікі паказалі, з дапамогай чаго мігранты атакавалі мяжу. Бярвенне, брук, кавалкі асфальту, нават абутак. Усё гэта мігранты кідалі ў польскі бок з маўклівай згоды беларускіх памежнікаў. У выніку нападу 12 палякам спатрэбілася медычная дапамога. Трэба памятаць, што гэтыя людзі спрабуюць нелегальна перайсці мяжу і атакуюць польскія службы на тэрыторыі мяжы. Мы ўвесь час звяртаемся да іх на зразумелай ім мове, тлумачым незаконнасць іхных дзеянняў. Але не мы справакавалі атаку, гэта зрабіў рэжым Лукашэнкі. Ужо заўтра з Менска ў Багдад вылецець бясплатны эвакуацыйны рэйс. Жаданне вярнуцца на ім дадому выказалі не менш за 300 мігрантаў. Все люди идут в Ирак. Можно идти в Ирак. Да, потому что проблем много
Poland. У сваю чаргу Белавія, змушаная раней адмовіцца ад транспартавання ў Беларусь грамадзянаў Іраку, Сірыі ды Йемену, спыніла перавоз яшчэ і грамадзянаў Афганістану. Ірына Карніенка, Белсат. Ангела Меркель и Александр Лукашенко провели другую телефонную размову. ЗМІ з гутаркі беларускі да нямецкі бок падаюць па-рознаму. Гэтак прэс-служба Лукашэнкі заявила, што пачнуцца перамовы паміж прадстаўнікамі Беларусі ў развязу аб пераадольванні міграцыйнага крызісу. Старшыня Еўракамісіі Урсуля фон дер Ляйен перадала просьбу задзейнічаць у працэсе міжнароднай арганізацыі, якія займаюцца праблемай уцекачоў. На сайце нямецкага ўраду пазначана, што Ангела Меркель падкрэсліла ў размове з Лукашэнкам неабходнасць забяспечыць гуманітарную дапамогу мігрантам і магчымасць вяртання іх на радзіму. Тэму працягне Антон Каменскі. Міграцыйны крызіс кончыцца, калі Захад адменіць санкцыі і прызнае Лукашэнку прэзідэнтам. Такія ўмовы беларускі дыктатар агучыў падчас папярэдняй тэлефоннай размовы з Ангелай Меркель. Падрабязнасці размовы сёння агучыла кіраўніца эстонскага міністэрства замежных справаў. Прэс-сакратар Лукашэнкі Наталья Эйсман заявіла, што той не абмяркоўваў санкцыі з Меркель. Так ці інакш ейны званок выклікаў у еўрапейскіх палітыкаў пытанні. Вопрос к этому звонку госпожи Меркель только один. Почему польская сторона не была информирована никак? Разве это не члены Европейского Союза? И это, конечно, вызывает очень большие вопросы к части уходящей элиты. Нямецчына лічыць неабходным весці перамовы з Лукашэнкам пра гуманітарную дапамогу мігрантам, але не прызнае яго ў якасці прэзідэнта, патлумачыў прадстаўнік нямецкага ўраду. Для того, каб палепшыць гэтую трывожную гуманітарную сітуацыю для тысячаў людзей, мае сэнс гаварыць з тымі, хто ў Менску можа змяніць становішча. Нават калі размова ідзе аб кіраўніку, легітымнасці якога Нямецчына і астатнія еўрапейскія краіны не прызнаюць. Аб непрызнанні Лукашэнкі ў якасці прэзідэнта заявіў і прадстаўнік службы замежнапалітычнай дзейнасці еўразвязу Петер Стана. З Лукашэнкам варта размаўляць толькі аб праблемах мігрантаў, адзначыў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Учора сітуацыю на мяжы з кіраўніком беларускага МЗС Уладзімірам Макеем абмеркаваў вярхоўны прадстаўнік еўразвязу Жузеп Бурэль. Яны адмаўляюць якую-небудзь адказнасць у гэтым пытанні, але імкнуцца адказаць на санкцыі тым, што цяпер у Брусэлі называюць гібрыднай агрэсіяй. Гэта не вайна і не мір, гэта прамежкавая сітуацыя, калі ў якасці зброі выкарыстоўваецца што-небудзь накшталт газу. З Лукашэнкам варта весці перамовы, але як з тэрарыстам, каб уратаваць жыцці захопленых закладнікаў. Але ад гэтага тэрарыст не перастае быць тэрарыстам, мяркуе Владимир Остапенко. Сегодня жертвами Лукашенко становятся не только белорусы, но и граждане третьих государств. И в этих условиях разговоры с ним могут решить какие-то гуманитарные проблемы, могут спасти жизни людей с одной стороны, но эти разговоры не решают базового противоречия и базовой проблемы внутрибелорусского политического кризиса. Дзяржава мае права бараніць свае межы і не дапускаць іншаземцаў на сваю тэрыторыю. Аднак, выштурхоўваючы мігрантаў, якія ўжо трапілі на тэрыторыю Польшчы, польскія ўлады парушаюць іхнае права на міжнародную абарону, лічыць Кацярына Дзяйкала. Пры гэтым экспертка ў міжнародным праве падкрэслівае, што Беларусь мае большыя абавязкі перад людзьмі, якім выдала візы і падманам зацягнула на сваю тэрыторыю. Прынамсі, улады абавязаныя обеспечить им гуманитарный минимум, теплую кровь, еду и медицинскую помощь. Вот. Ну а дальше, соответственно, если заканчивается их виза, у кого она есть, да, и человек не просит о статусе беженца, и человек, то есть не подает ходатайство, человек отказывается от программы добровольной репатриации, но он подлежит депортации. Но это все должно быть разъяснено. Польша і надалей будзе выконваць свае абавязкі перад еўразвязам і бараніць сваю мяжу, заявіў сёння прэзідэнт Анджей Дуда. Мы попросту реализуем наши европейские зобовязания. Мы попросту реализуем свои европейские обовязки. И маю надею, что весь Евразвяз, усе институции Евразвязу будут абсолютно и однозначно солидарны с Польшей и с нашими деяниями. Бо мы, еще раз подкресливаю, реализуем свои обовязки, які вынікаюць з сяброўства ў звязе. Тым часам Еўразвяз заявіў аб вылучэнні 700 тысяч еўраў на гуманітарную дапамогу уразлівым групам людзей, якія захраслі на мяжы. Антон Каменскі, Белсат.
Стварэнне фэйкаў вакол крызісу з мігрантамі, раней вакол намераў і мэтаў НАТО, а яшчэ раней таксічныя хакерскія атакі супраць беларускіх медыяў і спробы запэцкаць дысідэнтаў. Амерыканскія даследнікі ў кібергаліне апублікавалі даследаванне Modern Threat Intelligence з высноваю, што за гэтымі справамі стаіць пэўная група хакераў, імаверна звязаных з дзейсным палітычным рэжымам Беларусі. Да справы прыглядзеліся і беларускія кіберпартызаны, якія высновы яны зрабілі, матэрыял Юліі Цяльпук. Гоустрайтер – масштабная кібераперацыя, якую з 2016 года ажыццяўляе супраць ворагаў беларускага рэжыму пэўная хакерская групоўка. Амерыканскія даследнікі Мандіант надалі групе нумар 1151. Тэхнічныя факты падказалі ім, што звязаныя хакеры з беларускімі вайскоўцамі і працуюць з Менску. Да сярэдзіны 2020 года менавіта яны распаўсюджвалі фэйкі супраць НАТО, на якія абапіраўся рэжым. Мэты кампаніі падрыў рэгіянальнай падтрымкі НАТО маглі адпавядаць інтарэсам і Расіі, і Беларусі. Але пераважна кампанія была сканцэнтраваная на краінах, якія мяжуюць з Беларусю, Літвой, Латвіяй і Польшчай, і амаль не закраналі Эстоніі, хоць тая таксама чалец альянсу. Што кампанія Гоустрайтер праводзіцца ў інтарэсах Менску, амерыканскія даследнікі заўважылі выразна пасля леташніх прэзідэнцкіх выбараў. Атакавалі незалежныя медыі ў Беларусі, а таксама суб'ектаў дзяржаўнага і прыватнага сектараў, пераважна з Украіны, Літвы, Латвіі, Польшчы і Нямецчыны. Наратывы цяпер датычылі карупцыі або скандалаў у кіроўных партыях Літвы і Польшчы. Былі заўважаныя спробы стварыць напружанне ў польска-літоўскіх адносінах, дыскрэдытаваць беларускую апазіцыю. Акрамя гэтага, некаторыя наратывы былі ўласцівымі для Беларусі, напрыклад, крытыка меркаванага падтрымання польскім урадам беларускіх дысідэнтаў. Сярод шэрагу шкодных атак хакеры рэгістравалі інтэрнэт-дамены з падобнымі на фактычна існуючыя адрасы вэб-старонак, дасылалі фальшывую спасылку гаспадарам акаунтаў і счытвалі звесткі доступу, якія той уводзіў. Гэтак у Польшчы выбухнула некалькі медыаскандалаў. Хакеры выкрадаюць інтымныя звесткі палітыкаў. Іхнымі мэтамі былі таксама дзяржаўныя і вайсковыя інстытуты. Учора хакеры ўзламалі акаунт былога генерала польскага войска ў садсетцы. Там з'явіўся дакумент нібыта польскага МЗС пра тое, што яно заключыла таемную дамову з украінскімі парамілітарнымі арганізацыямі, якія нібыта меліся падтрымліваць палякаў на мяжы. Амерыканскія даследнікі не заўважылі, каб сляды выканання атак выходзілі за межы Беларусі. Трэба рабіць папраўку і на тое, што заходнія даследчыкі часта не вельмі глыбока валодаюць разуменнем, напрыклад, таго, наколькі цесныя сувязі ёсць паміж спецслужбамі, напрыклад, беларускімі, расійскімі. Да блізкага захаду гэтыя сувязі відавочныя, кажа аналітык Марус Лаўрынавічус. Штогод у справаздачах спецслужбаў Дэпартаменту дзяржбяспекі Літвы і ваеннай выведкі ёсць доказы, што атакі беларускага рэжыму супольныя з яе ўсходнім суседам. Для общества как-то все время было выгодно представлять, что Беларусь это как-то отдельно от России, от этого преступного режима, преступление в которого говорится, конечно, минимум с 2014 года. Ацэнку ўзроўню дзейнасці каманды хакераў Белсат папрасіў зрабіць сябру суполкі кіберпартызаны, якія аналізавалі амерыканскую справаздачу. Это набор мелких взломов соцсетей, рассылки с фейк-ящиков, хакерская деятельность начального уровня. Мы были на подобном уровне в начале пути, в 2020 году. Но они это делали системно и долго. Вполне возможно, что это спецслужбы РБ. Такой тип атак соответствует их уровню в этой области. Но также это могли быть стихийные хакеры. На форумах в Даркнете такие сервисы можно купить. Паводле кіберпартызанаў, гоустрайтары маглі і не нажыць мільёнаў за сваю дзейнасць. Да прыкладу, у Даркнеце паслугі па ўзламанні садсетак каштуюць толькі некалькі сотень долараў. Юлія Цяльпук, Белсат. Ініцыятыва «Байпол» выклала новае расследаванне, у якім чарговы раз паказала сапраўдныя твары працаўнікоў сілавых структураў, ды іхнае стаўленне да сваіх калегаў і начальнікаў, а таксама заробкаў. Гэта камандзір узводу аднаго з менскіх батальёнаў дэпартаменту аховы наракае на свой невысокі даход, за які даводзіцца прыніжацца, ды кажа пра пастаянны недахоп кадраў. Публічна ж герой злеву Іван Савельеў заманьваў на службу маладзёнаў і ў фарбах распавядаў ім выгады працы ў ахове. Вашай увазе невялікі ўрывак. 1400 на 24 на 7? Ну, это что? Это причем 1400, это причем с премией, которую приходится отца
всех, чтобы она у тебя осталась. Так мне это надо. А что это там? Просто. Ну что, как обычно, не комплект. Это я... Не делаете. Сёння міжнародны дзень студэнтаў. Навучэнцы універсітэтаў і каледжаў лічацца адной з самых актыўных, прагрэсіўных частак грамадства. У цяперашняй Беларусі яны, аднак, зазнаюць ціск і рэпрэсіі. Пра мары і цяжкасці беларускага студэнцтва Ірына Дарафійчук. Міжнародны дзень студэнтаў, а дакладней дзень студэнцкай салідарнасці, прысвечаны трагічным падзеям, падобным на тыя, што адбываліся падчас паслявыбарчых пратэстаў у Беларусі, кажа былая выкладчыца лінгвістычнага універсітэту Наталья Дулина. Если мы вспомним то, с чего начиналось, когда в 1939 году выступили пражские студенты и пражские преподаватели, и тогда ведь, если я не ошибаюсь, больше 1000 студентов были сосланы в концлагерь и были казнены 9 человек. Праз палітычны пераслед з Беларусі мусілі з'ехаць не менш за 1000 беларускіх студэнтаў і выкладчыкаў, кажа філосаф Таццяна Шчытцова, прадстаўніца Святланы Ціхановскай у пытаннях адукацыі і навукі. А палітычны пераслед ва універсітэтах зазналі больш за 1300 студэнтаў, выкладчыкаў і навукоўцаў. 452 студента получили выговоры или замечания по политическим мотивам. 261 студент были отчислены по политическим мотивам. 132 студента лишены стипендий или же лишены общежития по политическим мотивам. 133 выкладчыкі і навукоўцы згубілі працу за гэты час. Вядома пра прынамсі 27 крымінальных справаў, заведзеных супраць студэнтаў, а 37 студэнтаў прызнаныя палітвязнямі. Менавіта студэнцкай моладзі больш за ўсё баяліся ўлады падчас паслявыбарчых пратэстаў, заўважае Наталья Дулина. Бо студэнт свабаднейшы і смялейшы за дарослага чалавека. Отсутствие опыта делает его очень хрупким. С одной стороны это, но с другой стороны отсутствие опять-таки каких-то пока что сильных травм, разочарований и вера в то, что от тебя что-то зависит, это придает им сил и это движет их действиями, они идут вперед. Залучанасць у палітычныя падзеі надае досведу, адзначае былая студэнтка Гарадзенскага універсітэту, выключаная за ўдзел у паслявыбарчых акцыях. Я вывучыла вельмі шмат новых рэчаў для сябе, як ставіцца да людзей, як з імі размаўляць, як прасіць нешта, як менеджерыць нейкія вялікія працэсы. І гэта ўсё дала мне именно мой удзел у рэвалюцыйных падзеях і непасрэдна ў саміх акцыях. Тыя, хто мусіў з'ехаць ад палітычнага пераследу з Беларусі, адзначаюць розніцу ў навучальным працэсе і стаўленні да студэнтаў. В Беларуси, когда преподаватель относится к студенту как к студенту, именно как человек, который находится в этой академической среде, это скорее исключение. Чаще это такое отношение как к подчиненному. Здесь, да, здесь все говорят об академической вот этой вот важности, об науке именно, и студенты это как коллеги, у которых просто меньше опыта. Если тут есть выборы в органы самоуправления, то все знают даты, все знают, как голосовать, какие кандидаты. Вот. Это всегда делается четко, чисто, вот, и намного понятнее процесс. Студэнцкі рух у Беларусі не спыніўся, хоць яго і не відаць, кажуць нашыя суразмоўцы. Для нашей молодежи пришло время такого нового стоицизма. То есть требуется такое чувство, нужно чувство внутренней свободы, да, какие-то находить в себе внутренние моральные силы. Галоўнае ж студэнцкая салідарнасць, якой і прысвечаны сённяшні дзень у свеце. Ірына Дарафейчук, Белсат. Не стала нязменнага аўтара і вядоўцы культавай праграмы «Ведзьмо, не ведзьмо» Сергея Філімонова. Ён быў пачынальнікам відэааглядаў і кінакрытыкі ў Беларусі. Распавядаў па-беларуску пра навінкі шоу-бізнесу, музычнай індустрыі ды кінематографу. Вырасціў не адно пакаленне аматараў якаснай музыкі і фільмаў. Упершыню «Ведзьмо, не ведзьмо» выйшла на беларускім тэлебачанні 30 гадоў таму. Апошнія гады праграму паказвалі на нашым тэлеканале. Сергею Філімонову было 62. Ён памёр ад каранавіруса, скептычна ставячыся да вакцынацыі і нашэння масак. Каманда Белсату прыносіць спачуванне роднам і сябрам спадара Сергея. Вітаю, шановне господарство. Шчыра дзякую усім аматарам праграмы «Ведзьмо, не ведзьмо».
І пачну са старажытных яшчэ паганскіх звычаяў, якія дасюль захаваліся сям-там у Еўропе. Это быў такі прамень святла. Не ў той рэчаіснасці 90-х, калі абсалютна трэш ліўся з экранаў там і з шапікаў з касетамі, то гэта было хіба што адна з нешматлікіх праграм у прынцыпе з даступных тады на кнопках тэлевізара, дзе паведамлялася пра тое, што адбываецца ў цывілізаваным свеце. Як кожны таленавіты чалавек, спадар Філімонаў не быў простым у кантакце, у супрацы, але яго заўсёды вызначала выключная делікатнасць і інтэлігентнасць. З ім было вельмі прыемна размаўляць, працаваць над праграмай, таму што гэта быў чалавек вялізных ведаў, вялізнай адукацыі, вельмі начытаны. Не заканчивай, когда откроется целиком. Да, и так. Все. Стоп. У аб'ектыве гэта ўсё. Наперадзе размова Віталя Цыганкова з медыяэкспертам Паўліком Быкоўскім пра міграцыйны крызіс. Не пераключайцеся.